На сцену запрошується Дядов Станіслав Володимирович. Гэта так проста, гэта так добра, як з галавою залезці пад коўдру. Простыя словы, простыя словы, простыя рэчы, простыя рэчы, простыя словы, простыя словы, простыя рэчы. Прыцемкам сінім зімовай парою у доме бацькоўскім усё так знаёма. Чим согреться, його здесь сховаться, у домі батьковській, у матчиній хаті. Прості є слови, прості є речі, прості є слови, прості є речі, прості є речі. Гэтае віншаванне ў знак удзячнасці і любові ад ваша выпускнога 11-го А класа.